і іншыя структуры. І вось гэта тое, куды належыць офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет. Насамрэч, это вельмі невялікі працэнт, невялікая частка ад усёй дапамогі, якая выдзяляецца, таму што тут працуе не так шмат людзей, але яна мае выключна важнае значэнне, таму што палітычныя структуры якраз выступаюць голасам ад імя ўсіх астатніх, лабіююць іх інтарэсы і мабілізуюць гэтую дапамогу. Непасрэдна офіс Святланы Ціханаўскай ці кабінет, ці каардынацыйная рада не ўплываюць на размеркаванне гэтых сродкаў. Гэта ўсё робіцца альбо імплементарамі, альбо партнёрамі, альбо самім Еўрасаюзам. Але могуць уплываць на прыярытэты Еўрапейскага Саюза. І зараз мы, напрыклад, лабіюем, каб менавіта гэтыя сектары, у першую чаргу медыа, праваабарончыя ініцыятывы, грамадзянская супольнасць, каб яны мелі неабходную падтрымку. Калі рэжым спрабуе іх знішчыць, наша задача, каб яны выжылі, вытрывалі.